день, шановне господарство! Ми вітаємо вас у краєзнавчому музеї Жирмунської середньої школи. Мене звуть Микита, і я завсёды чекаю вас у нашому музеї. Однак, коли у вас по нейким обставинам не атрымаецца завітаць до нас, ми завсёды готові прийти до вас у гості. І допоможе нам у гэтым у пахучым куфары важко ўсё ляжала, што сама бабуля працай рук прыпала. Быццам водар з поля прынясло ля хаты. Так запахло лугом, чабаром і мятай. Я думаю, што вы зразумелі, што гэта куфар. Ён часта сустракаецца ў казках і падобных. То прыгожая дзяўчына сядзіць на куфары, то сабака на ланцугу ахоўвае куфар з грашыма, то ў кургане захапаны вялікі куфар з багаццем. Наш незвычайны куфар падрыхтаваў сёння для вас загадкі пра тыя рэчы, якія карысталіся нашыя продкі. Першы экспанат – посуд акруглай формы для тушэння і варэння ў печы, завужаны ўнізе, а ўверсе пашыраецца. Такая форма дазваляе ставіць гэты посуд у печ і вымаць яго з печы з дапамогай спецыяльнай прылады. Я думаю, вы зразумелі. Чыгунок ты чыгунок, у тебе ни рук, ни ног, ни прыгожий знешний вид. Чорной сажей весь проник. Наварыў ты цудаежу, частуй гостей хутчэй усіх. Гэты посуд мае некалькі назваў у залежнасці ад таго, з якога матэрыялу ён выраблены. Калі з гліны, гэта гаршочак, а калі з металу – чыгуночак. Рухаемся далей. Наш чарговы экспанат – гэта высокая гліняная пасудзіна для малака і смятаны. Бакі яго выпуклыя, шыйка звужаная, мае ручку і носік дзюбку. Как тое малако або маслёнка лёгка роўным струменчыкам лілося ў міску ці ў кубак. Правільна! Гэта збанок. А хто ж не ведае беларускай народнай казкі? Залаты збан. Вось вам і прыказка. Да пары збан ваду носіць. Як вуха ўрвецца, то збан паб'ецца. Адзін з галоўных экспанатаў нашага музея – прылада для механізаванага прадзення лёну і воўны ў хатніх умовах. Мае рабочыя часткі – кола, педаль, якой кола прыводзілася ў рух. Я думаю, вы здагадаліся. Рабіць старэнькі калаврот. Вецер укруціўся ў спіцы. Для матулі дрэмле кот. Час цячэ па белай ніцы. Калаўрот з'яўляецца неад'емнай часткай жыцця беларусаў. Ён быў у кожнай хаце, у кожнай гаспадарцы. Цёмнымі зімнімі вечарамі маладыя дзяўчаты і жанчыны бралі кудзелю і спявалі пра сваю жаночую долю. Чарговы наш экспанат – гэта прылада для прасавання белязны і льняных вырабаў. Складаецца з двух частак. Адна частка мела выгляд роўнай круглай палкі, а другая частка уяўляла сабой пласціну з драўніны, цвёрдых парод, з ручкай на адным канцы. На адным баку пласціны наразалі папярочныя скругленыя рубцы, другая заставалася гладкай. Гэта рубель або валок. Само слово рубель паходзіць ад слова секчы, бо выемкі высякаліся сякерай. Працэс прасавання адбываўся так. Вымытую, яшчэ сырую белязну накручвалі на качалку, на якую зверху укладывалі рубель зубчастым бокам уніз і раскочвалі з сілай, прыціскаючы рубель абедзвюма рукамі за рукаять і супрацьлеглы канец. Наш бабулін куфар захоўвае яшчэ шмат дзіўных рэчаў, якія распавядаюць пра жыццё нашых продкаў. Зазірнуць у яго вы можаце, завітаўшы ў краязнаўчы музей Жырмунскай сярэдняй школы. На развітанне хочацца вам пагадаць. Часцей азірайцеся назад у мінуле.
каб не забыць самабытнасць культуры нашага народа. Да новых сустрэч!